За суткі ў Віцебскай вобласці ў агні загінулі 3 чалавекі. Аднаго ўдалося выратаваць. Мінулай ноччу на пажары ва ўласным доме ў Верхнядзвінскім раёне згарэў 64-гадовы мужчына. У Полацку гаспадыня кватэры аказалася ў бальніцы, яе сужыцеля рэанімаваць не змаглі. Яшчэ адна трагедыя адбылася ў аграгарадку Альгова пад Віцебскам. Прычына і абставіны здарэнню высвятляюцца. Па папярэдняй версіі да пажару магло прывесці неасцярожнае абыходжанне за огнем при курении. В целях сохранения своей жизни и здоровья МЧС рекомендует оборудовать свое жилье автономными пожарными извещателями. Этот прибор на ранней стадии задымления громким звуковым сигналом оповестит об опасности и тем самым сохранит жизнь. Спасатели призывают граждан к личной ответственности за сохранение своей жизни и здоровья. Не допускайте беспечности, соблюдайте правила пожарной безопасности, откажитесь от привычки курить в своих домах. Берегите себя и своих близких, а в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. С пачатку года на тэрыторыі Віцебскай вобласці адбыліся звыш 900 пажараў. У агні загінулі 92 чалавекі. Часцей за ўсё да гібелі ці траўмавання людзей у агні прыводзіць парушэнне элементарных правілаў бяспекі. А найбольш частай прычынай узгаранняў застаецца неасцярожнасць пры курэнні. Ратоўнікі працягваюць маштабную прафілактычную работу, каб пазбегнуць трагедыі.